Прывітанне. Сёння 8 кастрычніка, праз 2 дні у нас будзе другая гадоўшчына шлюбу. І з гэтай нагоды мы адпраўляемся ў Тэль-Авів. У нас ёсць традыцыя. Замест таго, каб ламаць галаву і рабіць матэрыяльны падарунак, мы бярэм некалькі дзён адпачынку і едзем у якое-небудзь цікавае месца. У 20-м годзе, адразу пасля роспісу ў ЗАГСе і фотасету, мы адправіліся ў Нясвіж і некалькі дзён жылі ў палацы. У 21-м паехалі ў гародню ў Кронан. А ў гэтым годзе лёс нас закінуў у Грузію і было вырашана наведаць сталіцу Кахетіі. Колькі б разоў мы не арендавалі машыну, не было ніводнага разу, каб хоць нешта ў машыне не было зламана. Па дарозе з Тбілісі ў Тэль-Аві можна спыніцца і паглядзець на крэпасць Уджарма. Крэпасць пачала сваё існаванне аж на ў 3 стагоддзі і была рэзідэнцыяй цароў. На сённяшні дзень ад яе нешмат чаго засталося. Разваліны сцен ды вежаў, дагэтуль дзеючая царква 4 стагоддзя. Зараз там праводзіцца рэканструкцыя, але крэпасць адчынена для наведвальнікаў. З яе сцен адкрываюцца прыгожыя краявіды на наваколле. У Тэль-Аві мы спыніліся ў самым прыгожым гатэлі. За той час, што мы правялі ў мінімалістычнай кватэры, мозг стаміўся і патрабаваў дэкору ды яркіх колераў. Сам па сабе Тэль-Аві невялікі горад, па памерах падобны да нашых райцэнтраў. Са славутасцяў тут можна паглядзець крэпасць з музеем у цэнтры горада. Пасля таго, як яе паглядзелі, мы вырашылі пакатацца па наваколлі. Напрыклад, як сапраўдныя аматары вадаспадаў, паехалі да вадаспада Хадору. Надвор'е было выдатным і свяціла сонца. Чым бліжэй мы былі да вадаспаду, тым больш неба зацягвалася шэрымі хмарамі. Па дарозе мы сустрэлі некалькі знакаў, якія папярэджвалі аб небяспецы.
пачаў кропаць дождж. Але мы ўжо ўбачылі вадаспад здалёк і вырашылі да яго дайсці. А калі падняліся яшчэ вышэй, то дарогу нам перагарадзіла зачыненая дамба. А дождж узмацніўся і паліў як з вядра. Здараецца і такое. Праз гадзіны 2 мы наскрозь мокрыя даехалі да гатэля і ўвесь вечар сушылі рэчы. Яшчэ недалёка ад Ілаві, у вёсцы Цінандалі, знаходзіцца маёнтак Александра Чавчавадзе. Быў у 19 стагоддзі такі ў Грузіі грамадскі дзеяч і паэт. Яго дачка яшчэ была жонкай Александра Грыбаедава. У доме зараз знаходзіцца музей. Здымаць інтэр'ер чамусьці забаронена. Таксама мы наведалі сабор святога Георгія Алаверді. Сабор быў узведзены ў 10 стагоддзі, а манастыр, якому ён належыць, быў створаны на 3 стагоддзі раней. Шмат разоў сабор разбураўся ад землятрусаў. Яго разбуралі захопнікі. У 17 стагоддзі яго захапілі персы і зрабілі ў ім кароўнік. Пасля іх выгнання манастыр узрадзіўся і існаваў да 1929 года. А пасля быў зачынены савецкай уладай. У 1993 годзе яго ўзрадзілі зноў, аднавілі, і зараз гэта прыгожае месца з садам алівавых і гранатавых дрэваў і вінаграднікам.